Вітаю вас, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё па-ранейшаму Марыся Вайтовіч. Сёння гаворым пра расійскую эканоміку і пачнём з навіны, якая можа быць важным сігналам. Мінфін Расіі прыпыніў аўкцыёны па размяшчэнні аблігацый федэральнай пазыкі. Расія планавала прыцягнуць у трэцім квартале 1,5 трыльёна рублёў, але першы ліпенскі аўкцыён стаў найгоршым амаль за год. Цяпер Мінфін заявіў, што правядзенне аўкцыёнаў прыпыняецца для стабілізацыі сітуацыі на рынку, але не сказаў, калі яны адновяцца. Што гэта азначае для расійскай эканомікі? Ці сапраўды Расія сутыкнецца з праблемамі з дзяржаўнымі запазычанасцямі, нафтавымі даходамі і прыватным бізнесам? Пра апошнія навіны эканомікі размаўляем сёння з эканамічным аглядальнікам выдання «Беларусы і рынок» Андрэем Махоўскім. Вітаю, Андрэй. Вітаю. Закликаю вас быть больш актыўнымі, пакідаць каментары і пытанні ў чаце пад нашым стрымам. Канешне, калі для вас гэта бяспечна, і перш чым перайсці да расійскіх навінаў, мы паразмаўляем, канешне, пра нашыя беларускія. Сёння Александр Лукашенко правёў нараду, селектарную нараду, якую ён праводзіў амаль 2 гадзіны. Мы ведаем, што гэта не апошняя такая нарада, што ён можа размаўляць і больш часу. Што там адбывалася? Ён назваў ураджайную кампанію галоўнай тэмай для Беларусі і чамусьці азаботіўся, каб страна была з хлебам і мясам. Амаль 2 гадзіны гэтая была вось нарада, ён пра гэта казаў, як заўсёды пагражаў. Главой ответите за порядок выборочной кампании. Я знаю, кто там бывает, а кто нет. И если вы думаете, что можно с прохладцей пройтись и потом посидеть в кабинете и показать, что там бывал и что-то там делал, так не получится. Даў такую задачу. Карацей, вось увогуле, задача минимум для ўсіх. Так вот, он сказал, со следующей недели убирать не меньше 6% в день. Вось 6%, так, наколькі гэта ўвогуле рэалістычна, Андрэй? Насамрэч, тут няма такого, нельга казаць, што гэта абсалютна нереалістычна, але ж гэта залежыць ад надвор'я. Уборачная кампанія, яна ўвогуле залежыць ад надвор'я. Калі будуць дажджы ісці ў Беларусі, то 6% не будзе ў дзень, будзе меней. Калі не будзе там дажджоў, калі надвор'е будзе спрыяльным, то няма такой праблемы, так, магчыма збіраць по 6% у дзень. Праблемы няма. Лукашенко просто любіць размаўляць на тэмы, якія, як ён лічыць, у якіх ён разбіраецца. Да? Насамрэч, ёсць ілюзія, што Лукашенко разбіраецца ў сельскай гаспадарцы, як мы бачым па выніках беларускай сельскай гаспадаркі, разбіраецца ён не вельмі, але ён лічыць, што ён разбіраецца. І гэта такі добры момант паказаць, што вось я там трымаю руку на пульсе, вось я сачу за гэтай уборачнай кампаніяй, вось без мяне вы і бульбу пачысціць не зможаце, не гаворачы пра тое, каб пшаніцу з поля сабраць. Сэнсу ў гэтым насамрэч няма ніякага. Вось таму што, як я кажу, так у мінулым годзе ў Беларусі быў рэкордны ураджай. Але ў мінулым годзе было надвор'е спрыяльнае. Калі ў гэтым годзе будзе спрыяльнае надвор'е, пакуль што яно такое добрае для таго, каб ураджай вырас нармалёва. Да? Калі яно ў гэтым будзе спрыяльнае, то окей, будзе добры ураджай. Калі не будзе, ураджаю не будзе. Ад Лукашэнкі тут, насамрэч, не вельмі шмат чаго залежыць. Вось. Там, у Літве не праводзяць ніякіх селектарных гэтых нарадаў, якія праводзіць Лукашенко, але ж пры тым, што Літва там у некалькі разоў меншая, чым Беларусь па насельніцтву, пры тым, што там плошчы вось гэтых пасяўныя плошчы, яны ў разы проста ў некалькі разоў меншыя, ураджай там супастаўляльны з беларускім. Пры гэтым Літва прадае сваю пшаніцу, і яна прадае даволі значныя аб'ёмы пшаніцы, а Беларусь пшаніцу купляе. Вось гэта каштоўнасць гэтых нарадаў. Так, каротка пра весь гэта вось стан і ўсю гэтую селектарную праграму. Яшчэ была такая вельмі кранальная заява, такая Лукашэнкі. Калі гаварыць пра менталітэт беларусаў, то ў нас трывала закладзена. Нават калі свет сканаюць войны і канфлікты, а мяжа паміж здаровым сэнсам, добра пішуць яму, да, нехта, і вар'яцтвам асобных палітыкаў амаль адсутнічае, нам трэба араць, сеяць і збіраць хлеб. Бо і ў час вайны, і ў мірны час людзям хочацца
есці. Гэта першая патрэба. А вось у якім стане сёння эканоміка, што робіць сам Лукашенко для таго, каб яе трошкі можа палепшыць і людзям сапраўды было што есць? Ну, я б сказаў, што, па-першае, я не ведаю, у чым такая унікальнасць беларусаў у тым, што яны нават у часы вайны хочуць есці. У прынцыпе, усе людзі хочуць есці заўсёды. Гэта такая базавая патрэба чалавецтва, да? Вось, таму я не ведаю, што там такога унікальнага, і ва ўсе часы, і ва ўсіх краінах, вось і Украіна, якая вядзе вайну, яна таксама сее, яна таксама збірае ураджай, і яна пры гэтым яшчэ прадае свой ураджай там па ўсяму свету, да? Гэта адзін з буйных такіх гульцоў на рынку, на харчовым рынку сусветным. Вось. Беларуская эканоміка, зараз праблема з беларускай эканомікай ёсць адна, і яна вельмі вялікая. Праблема з беларускай эканомікай у тым, што беларуская эканоміка ўсё менш і менш залежыць ад Беларусі. Беларуская эканоміка ўсё больш і больш залежыць ад Расіі. Таму вось тое, што адбываецца, таму, на жаль, расійскія эканамічныя навіны, гэта і беларускія эканамічныя навіны, яны напрамую тычацца Беларусі. Таму я не ведаю, ось у нас там зараз хваліліся тым, што ў нас інфляцыя пайшла ўніз, да? Але чаму у нас інфляцыя пайшла ўніз? Таму што ў Расіі інфляцыя ішла ўніз з пачатку года, але зараз у Расіі інфляцыя развярнулася ў другі бок, і гэта значыць, што з часовым лагам, недзе месяц-паўтара, інфляцыя ў Беларусі таксама пачне паскарацца, таму што мы залежым цалкам ад расійскага рынку. Мы наша эканоміка, я не ведаю, наш экспорт на 90% залежыць ад расійскага рынку. Наша эканоміка з улікам усіх расійскіх крэдытаў, гэта больш, чым на палову дакладна залежыць ад расійскага рынку. Таму, менавіта таму, калі мы хочам разабрацца ў нашых праблемах, што адбываецца ў беларускім эканамічным свеце, трэба заўсёды азірацца і глядзець, што тут жа адбываецца ў суседзях. На жаль, гэта так. На жаль, наш не самастойная эканоміка. Вось таму мы сёння і пачнём з гэтай галоўнай навіны рашэння Мінфіна Расіі прыпыніць аўкцыёны, аблігацыі федэральнай пазыкі. Што гэта азначае? Гэта звычайная тэхнічная паўза праз неспрыяльную сітуацыю на рынку ці сапраўды важныя сігналы пра праблемы ў расійскіх дзяржаўных фінансах? Вось я звярнуў увагу, што гэта навіна з'явілася ўчора, і я крыху здзіўлены тым, што на яе амаль не звярнулі ўвагі. Нават у Расіі на яе амаль не звярнулі ўвагі, яна прайшла просто так дзяжурна. І гэта зразумела, таму што калі так прыгожа гараць склады Wildberries, вось нейкія незразумелыя словы, Мінфін, АФЗ, не выклікае цікавасці. Але насамрэч гэта можа быць важнай навіной, гэта можа быць першы крок да аб'яўлення ў Расіі дэфолту. Вось па абразцу дэфолту 98-го году. Тым больш, што жнівень, набліжаецца жнівень, гэта часы дэфолту. Нема лепшага часу аб'яўляць дэфолт, чым жнівень. Чаму я так кажу? Вось што такое гэтыя аблігацыі федэральнай пазыкі? Гэта тое, чым Расія фінансавала дэфіцыт свайго бюджэту вось апошні час. Гэта галоўная крыніца фінансавання дэфіцыту расійскага бюджэту. Зараз гэты дэфіцыт ужо 6 трыльёнаў рублёў. Ніхто, акрамя расійскіх банкаў, пазыкаў расійскаму ўраду ўжо не дае, да? Але і расійскія банкі давалі пазыкі расійскаму ўраду, не давалі іх танна, яны давалі іх дорага. Там стаўкі па вось гэтых АФЗ, яны зараз ад 13 до 17%. Гэта просто шмат, гэта каласальныя стаўкі, просто гіганцкія. Вось. І з-за гэтага вось гэтыя выдаткі на тое, каб выплачваць працэнты тым, хто купіў ужо, выдаткі на абслугоўванне вось гэтых аблігацыяў, яны ўвесь час раслі, і ў гэтым годзе яны складаюць ужо 9% усіх расходаў расійскага бюджэту. Для параўнання просто на адукацыю і медыцыну меней разам узятыя, гэта меней выдаткі, чым вось на абслугоўванне гэтых даўгоў. І фактычна адбывалася, што фактычна Расія апошнія часы будавала фінансавую піраміду, абсалютна класічную фінансавую піраміду. Калі вы пазычаеце, бярэце новыя даўгі,
для того, каб аддаваць старыя, ну і вам нешта яшчэ заставалася там на вашу бягучую дзейнасць, да? Вось там зараз я выбачаюся, будуць лічбы. У 23-м годзе АФЗ склалі 2,3 трыльёна рублёў, у 24-м гэта было ўжо 4,5, у 25-м яны планавалі, што гэта будзе 4,8, ну амаль 5 трыльёнаў, по факту гэта было больш за 7 трыльёнаў. То бок, ну, мы бачым, да, увесь час расце. У гэтым годзе яны планавалі 6,5 трыльёнаў, ужо спачатку 6,5 трыльёнаў, і мы разумеем, што насамрэч яно было бы, ну, насамрэч яны думалі, што будзе болей, да? Вось, але, ну, у чым асаблівасць фінансавай піраміды? Каб яна функцыянавала, каб яна была устойлівай, у вас прыток гэтых грошай, ён павінен увесь час быць пастаянным, і ён павінен увесь час расці. Але вось у гэтым годзе, што здарылася? У гэтым годзе, у першым квартале, яны крыху перавыполнілі свой план, там, ну, то есть, літаральна, там, крышачку. У другім квартале яны ўжо крышачку не дабралі, а ў трэцім квартале, ну, яны сабралі, вось, як казалі ўжо, да, гэта абсалютна сімвалічная сума, 10 мільярдаў пры плане ў 1,5 трыльёна, ну, гэта менш, чым сімвалічная сума. То бок, расійскія банкі заўважылі, што адбываецца нешта неладнае. Расійскія банкі ўжо не хочуць купляць расійскі доўг. Гэта значыць, што на абслугоўванне вось гэтай піраміды грошы не паступаюць. А ў вас ёсць дэфіцыт ужо зараз 6 трыльёнаў рублёў, да? І вам трэба выплочваць, ну, то бок, чым яго фінансаваць? Вось адна крыніца адпала. Можна фінансаваць, ну, астаецца яшчэ дзве. Альбо звышдаходы з чаго-небудзь, альбо гэта, ну, ваши рэзервы, якія ў вас засталіся. Звышдаходаў нават з-за вайны ў Іране не атрымалася, яны такія былі маленечкія такія звышдаходы, да? Амаль нішто. Просто копейкі. У фондзе гэтага фонд нацыянального благосостояния, які он у России называется, засталося 3,5 трыльёны рублёў, то бок ужо на 6 трыльёнаў не хапае, каб яго закрыць, а ён же будзе яшчэ расці гэты дэфіцыт. Ён же будзе больше до конца года. І вам трэба яшчэ выплачваць 3 трыльёны на абслугоўванне вось гэтых даўгоў. Ну і я не бачу для я бачу для расійскага ўраду вельмі просты выхад з гэтай сітуацыі, да? Вы кажаце, мы припыняем выплаты по облигациях до стабилизации рынковой ситуации. Ну, то самое, что вы сказали про то, чему вы больше не занимаетесь, да? Ну, то бок вы объявляете дефолт фактично. Вось. И, ну, вот зараз, я не скажу, что ён дакладна будзе, я не ведаю, але як бы пасля вось учорашняга гэтага рашэння расійскага Мінфіну, ну, верагоднасць з майго пункту гледжання дэфолту ў Расіі, прычым не дэфолту там калі-небудзь, а дэфолту вось ужо ў жніўні, вось ужо хуценька, яна вельмі моцна павялічылася. А дэфолт, ну мы разумеем, што такое дэфолт, мы бачылі там 98 год. Такім чынам Расія не можа цяпер проста працягваць займаць грошы, як там рабіла раней, так і вось попыт на расійскія дзяржаўныя аблігацыі, ён просто скараціўся, так? Ну, ён не просто скараціўся, яго просто няма, да? Потому что 10 мільярдаў гэта ні пра што, ні аб чым наогул, да? Як бы па нейкіх па выніках, да, я не ведаю, ці будзе ён такога ж маштабу, як у 98 годзе. З аднаго боку, у 98 годзе там вось гэтыя аб'ёмы гэтых ГКО былі большыя, ну, я маю на ўвазе параўнальна там з іншымі актывамі, да? Гэта з аднаго боку. Але з другого боку, у 98 годзе не было такіх дрэнных знешніх абставінаў. У 98 годзе ніхто не бомбіў расійскі НПЗ. У 98 годзе ў Расіі не гарэлі склады, а зараз яны гараць. Таму, ну, магчыма, па выніках гэта можа быць і горш. І тут ёсць яшчэ аддзельная асобная справа. Гэта колькі Беларусь уклала ў расійскія вось гэтыя АФЗ, таму што беларускія банкі таксама укладвалі ў расійскія АФЗ. У 98 годзе адной з прычын, ну, для Беларусі крызіс 98 года абвал быў горшы, чым для Расіі. І адной з прычын гэтага было тое, што беларускія ўлады ад сквапнасці вельмі моцна уклаліся ў расійскія тады ГКО. Мы не ведаем, колькі зараз уклалі беларускія банкі. Так, ну, таму што гэта не публікуецца, гэта закрытая статыстыка, але па ускосных дадзеных можна казаць пра тое, што гаворка ідзе пра сотні мільярдаў расійскіх рублёў. То бок гэта можа быць яшчэ і удар па беларускіх банках таксама.
Ну ўжо не кажучы про тое, што мы не ведаем, ці не ўкладалі там беларускія ўлады якім-небудзь іншым спосабам, да, там праз нейкія схемы, бо ў 90-е гады яны менавіта так і рабілі. Вось таму ну гэта можа быць і наўпроставы удар па беларускіх банках. Ну не кажучы про тое зноў жа, што беларускія банкі, ну асноўныя беларускія банкі гэта дочкі расійскіх банкаў. Ясна, дзякую вялікі. У нас ужо прыходзіць пытанне, але я іх задам трошкі пазней, бо ў мяне таксама ёсць яшчэ пытанне па нашай тэме. Так, Расія планавала працягнуць у трэцім квартале 1,5 трыльёна рублёў, але першы ліпенскі аўкцыён стаў найгоршым амаль за год. Наколькі ўсё ж такі, вось мы ўжо трошкі паразмаўлялі, наколькі крытычная гэтая сітуацыя для расійскага бюджэту? Ну так, ну гэта сітуацыя крытычная ў тым сэнсе, што ну, больш грошай няма браць дзе. Вось як бы гэта праблема. Тут яшчэ адбылося такое цікавае, што расійскі Мінфін на мінулым тыдні так нікому асабліва не сказаўшы, узяў і павысіў выдаткі, ну планавыя выдаткі бюджэту на гэты год яшчэ на 1 трыльён рублёў. Ну то бок вось дабавім да гэтых 6 трыльёнаў ужо адразу яшчэ 1 трыльён рублёў. Ну, у Расіі праблемы, у Расіі няма грошай, у Расіі, ну, як бы, выдаткі большыя, чым прыбыткі, да? І, як бы, калі Расія да гэтага іх фінансавала за кошт пазыкаў у сваіх жа банкаў, то зараз, ну, атрымоўваецца, што, як бы, вось асабліва фінансаваць няма за кошт чаго. Ясна. Ці можа прыпыненне аўкцыёнаў быць звязана з тым, таксама з тым, што дзяржава не хоча займаць грошы на занадта дарагіх умовах. І што будзе, калі Расіі давядзецца ўсё больш плаціць за абслугоўванне дзяржаўнага доўгу? Не, ну так, відавочна, што як бы Расія магла б заняць гэтыя грошы там ну не пад 17%, напрыклад, а пад 25%, да? Але ўзнікае тады пытанне, як вы будете іх абслугоўваць. Таму што 17 гэта ўжо зашмат. Там болей чым 17, ну гэта ўжо зусім зашмат. Гэта просто вашыя выдаткі будуць, ну яны будуць просто каласальныя. Таму ну так, конечно, відавочна, што Расія, ну тэарэтычна магла б заняць, хаця мы гэтага не ведаем пакуль што, да? Тэарэтычна магла б заняць пад большыя працэнты, але яна не зможа абслугоўваць гэтыя даўгі ўжо просто. Ну, то бок праблема можа быць не ў тым, што Расія зусім не можа знайсці там грошай, а ў тым, што займаць іх становіцца ўсё даражэй, складаней, але дзяржаўны доўг гэта не адзіная праблема Расіі, а відавочныя нашыя праблемы, і пра іх мы паразмаўляем трошачкі пазней. У мяне пакуль ёсць пытанне з нашага чату. Панашка 5Ю прывітанне, пытаецца, калі расейцы не змогуць даць беларусам бескаштоўнай дапамогі больш за 17% бюджэту, як гэта адгукнецца на гаманцах беларусаў? Ну вось это амаль што адказ у самім пытанні, да, ёсць. Таму што так дакладна Расія вось выдавала вось гэтыя ну, гуманітарную дапамогу, гэта амаль 17% беларускага бюджэту. Ну і калі у вас вось, ну, такая прарэха ў бюджэце ў 17%, гэта шмат, гэта вельмі шмат. Гэта адбіваецца ну, літаральна на ўсім. Гэта адбіваецца там, на вашых магчымасцях там, фінансаваць медыцыну, фінансаваць адукацыю, нават на вашых магчымасцях плаціць заробкі там, тым жа бюджэтнікам. Таму ну, гэта наўпроставы ўплыў на кожнага беларуса. Дякую. Ну, не кажучы про тое, што там пра такія рэчы, як будаўніцтва дарог ці рамонты, ну, пра гэта наогул можна забыцца. Дзякую вялікі. ЗМТ Картел, калі я правільна прачытала, таксама прывітанне вас. Піша вельмі шмат сёння паведамленняў. Дэфолт у Беларусі будзеш аўтаматычна азначаць канец рэжыму Лукашэнкі. Засталося троху пачакаць. Дэфолт у Расіі будзе аўтаматычна азначаць перамогу дэмакратыі. Расія лясніца і будзе дэмакратыя. Цікава, хацелася б, каб яно так было, да? Не, ну насамрэч, як мы ведаем, не заўсёды там эканамічныя праблемы прыводзяць да нейкіх палітычных зменаў, але насамрэч вось зараз сітуацыя яна ў такой зноў прыйшла ў такую кропку вагання, да, калі сітуацыя сталася неўстойлівай. І тут же мы кажам не толькі пра тое, што будзе дэфолт. Но сам па сабе дэфолт, канешне, ні на што не паўплывае. Але мы кажам пра сістэмны крызіс.
мы кажам что праблемы-то ёсць паўсюль, ёсць праблемы, ну зараз там прынамсі пра Расію там праблемы ёсць, ну з бензінам праблемы, са складамі Wildberries ёсць праблемы, да, з грашыма праблемы, і як бы праблемы з тым што народ пачынае бачыць што там урад робіць нешта не тое. Да гэтага часу ім было это ўсё не цікава, але калі закранула вось гэтыя замовы на Wildberries, ну народ пачаў нешта заўважаць. Таму ну гаворка ідзе менавіта пра сістэмны крызіс, і вось гэты магчымы дэфолт гэта можа быць праявай такога сістэмнага крызісу. Ну яшчэ одно пытанне, каб я пасля не згубіла. Віктор К. Вітаю, Віктор, яшчэ раз ужо віталіся ў іншым эфіры, трошкі па іншай тэме магчыма, але ўсё тут у нас звязанае. А вось гэтыя санкцыі, якія так горача падтрымлівае пэўная частка дамсілу, яны часам павелічэнню залежнасці Беларусі ад Расіі не спрыяюць? Амаль што філасофскае пытанне, да? Канешне, яны спрыяюць павелічэнню залежнасці Беларусі ад Расіі. Але б я хацеў бы заўважыць, што і без санкцыяў Лукашенко пішчом лез у Расію. Былі санкцыі, не былі санкцыі, Лукашенко ўсё роўна лез у Расію. Нават калі у Лукашэнкі была магчымасць адгрэсці ад Расіі ў 10-тыя гады, ён выбраў зарабляць на вось нейкіх мутных схемах, ён выбраў там беларускія крэветкі прадаваць у Расію і гэтак далей, і ён не выбраў адстроіць беларускую эканоміку ад расійскай. Залежнасць беларускай эканомікі ад расійскай павялічваюць не санкцыі, іх павялічваюць беларускія ўлады сваёй палітыкай. А санкцыі, ну насамрэч, ну, кажучы пра тое, што санкцыі маюць канкрэтныя прычыны, да? Санкцыі гэта вынік атакаў беларускіх уладаў на еўразвяз, на краіны еўразвязу, прамых атакаў беларускіх уладаў, я маю на ўвазе мігрантаў, я маю на ўвазе пасадку самалёту. Санкцыі не ўводзіліся, ніякія санкцыі не ўводзіліся за там унутраныя беларускія праблемы. Ну я маю на ўвазе сур'ёзныя санкцыі, такія, якія б уплывалі на эканоміку, там санкцыі, што Лукашэнку нельга кудысьці ездзіць, яны на эканоміку не ўплываюць. Сур'ёзныя ўводзіліся за атакі на еўразвяз, сур'ёзныя санкцыі ўводзіліся за саўдзел ва вайне ва ўкраіне. І гэта былі прычыны санкцыі. Дзякуй вялікі, дзякуй вам, сябры, за пытанні. Працягвайце быць актыўнымі. Я чакаю яшчэ іншых каментароў, пытанняў, вашых думак на тэмы, якія мы абмяркоўваем. Наступны блок нашага эфіру называецца «Вайна і расійскі бюджэт». Наколькі сённяшняя праблема з дзяржаўнымі запазычанасцямі звязаныя з вайной? Ці можна ўжо бачыць, што ваенныя выдаткі пачынаюць ствараць для расійскай эканомікі праблемы, якія нельга вырашыць проста дадатковымі запазычанасцямі? Ну, яны наўпрост звязаныя з вайной, яны паходзяць ад вайны. Вайна – гэта адзіная прычына ўсіх праблемаў з расійскім бюджэтам. Ну, па-першае, таму што ваенныя выдаткі, яны рэкордныя. Ну то бок вы шмат траціце грошай на вайну, да? Калі Расія не траціла гэтыя грошы на вайну, то не было б праблем з расійскім бюджэтам, таму што траты на вайну яны значна большыя, чым вось цяперашні дэфіцыт расійскага бюджэта. Ну і гэта просто прамы ўплыў, да? Ну а ўскосны, ну мы разумеем, гэта удары па расійскіх НПЗ, удары па расійскіх складах і санкцыі, якія былі ўведзеныя супраць Расіі, гэта таксама вынік вайны. То бок тут і прамыя, і ускосныя, абсалютна ўсё гэта звязана з вайной, і адзіная прычына ўсіх праблемаў расійскага бюджэту – гэта вайна. Ясна. Я разумею, што Расія апынулася, і расійская эканоміка апынулася такой пастцы, дзе для барацьбы з інфляцыяй сёння трэба атрымаць высокія стаўкі, але яны адначасова робяць запазычанні ўсё даражэйшымі. Так, і зараз ужо на афіцыйным расійскім узроўні ёсць такі цэнтр, доўгая назва, цэнтр макраэканамічнага краткасрочнага прагназіравання, да, ЦМАК. Ну, але ўжо шмат хто ведае гэтую абрэвіатуру. Гэта афіцыйны цэнтр, ім кіруе брат расійскага міністра абароны Белаусава. Вось, дык вось ён выступіў, ну, літаральна, можа і учора нават, да, на днях, з заявай аб тым, што у Расіі ўзнікае пагроза стагфляцыі. Гэта значыць, што, ну, то бок, як бы,
ёсць ну як бы у эканомікі могуць быць такія два віда праблемаў, да? Альбо у вас не расце эканоміка, да, ну то бок яна там запавольваецца і гэтак далей, але тады у вас нізкая інфляцыя, тады у вас і кошты не растуць, ну бо эканоміка не расце. Альбо у вас можа быць наадварот, у вас растуць кошты, у вас высокая інфляцыя, але гэта стымулюе эканамічны рост, і у вас тады адбываецца такі вось узрыўны эканамічны рост. А стагфляцыя гэта вось такая дрэнная штука, калі у вас з аднаго боку і інфляцыя высокая, то кошты растуць, а з іншага боку і эканоміка пры гэтым не расце. І вось расійская эканоміка зараз, ну нават па афіцыйны абсалютна цэнтр, да, кіруе брат расійская міністра обороны, ён кажа, што ў Расіі зараз узнікае пагроза стагфляцыі. І яна дрэнная таму, што з яе вельмі цяжка выходзіць. Няма ніякага рэцэпта, як з яе можна выйсці. Ну то бок, да, калі у вас не расце эканоміка, то рэцэпт просты. Вы друкуеце, ну грубо кажучи, друкуються гроші, укидваєте їх, там роздаєте, там строїться тое-сьое, і економіка починає рости. Да? Коли у вас висока інфляція, наоборот, да, то ви що робите? То ви, ну, як ви перестаєте друкувати гроші, і інфляція у вас знижаецца. А з выхада з стагфляцыі яго няма добрага ніякага, і яна можа доўжыцца просто гадамі. І вось расійская эканоміка, ну, па ацэнцы не маёй, а ацэнцы брата Белаусава, яна зараз прыходзіць ось у гэты стан, у стан стагфляцыі. Што сёння важней для расійскай эканомікі? Дзяржаўны доўг ці нафтавыя даходы? І ці можа падзенне доходу ад нафты стаць той праблемай, якая канчаткова прымусіць Маскву пераглядзець свае выдаткі? Ну, значыцца так. Ну, яны, па-першае, звязаныя, да, і падзенне доходаў ад нафты, ну, дзяржаўны доўг так рост менавіта таму, што няма доходаў ад нафты тых, на якія Расія разлічвала. Ну, гэта адна з прычын, там яшчэ выдаткі на вайну, там яшчэ там кампенсацыі за тое, што НПЗ гараць у Расіі, там гэта все таксама. Вось, перагледзець выдаткі, ну, я не ведаю, ну, як бы Расія, ну, як Расія можа перагледзець выдаткі? Каб перагледзець выдаткі радыкальна, Расіі трэба прыпыняць вайну. І таму што вайна, яна з'ядае ўжо львіную долю расійскага бюджэту і ўсіх расійскіх выдаткаў. Ну, там вы не можете, ну, я не ведаю, ну, можна, конечно, не плаціць, там, не ведаю, учителям, урачам, там, наогул нікому не плаціць, да, ну, можна по гэтаму шляху пайсці, да. Вось, але ну радыкальна праблему можна вырашыць толькі так. Вось там такі ёсць расійскі акадэмік Нігматуллін, ён недзе, ну, пару месяцаў таму разбіраў, дзе Расія можа скараціць свае выдаткі, і там атрымоўвалася, што ну літаральна не, асабліва не. Ну, можна скараціць там на трыльён, на 2 трыльёны, то бок не будаваць там дарог, не рамантаваць інфраструктуру, хаця і зараз ужо асабліва не рамантуюць. Нема рэзерву для скарачэння выдаткаў у Расіі, не засталося іх. Яны і так ужо ва ўсіх іншых сферах, акрамя вайны, яны і так ужо скарочаныя. І вось тут мы пераходзім да нафты, галоўнай крыніцы расійскіх даходаў, але нават на гэтым рынку ў Расіі цяпер узнікаюць нечаканыя праблемы. Як можа здарыцца, што ў Расіі нафты становіцца занадта шмат? Што адбываецца з попытам, экспартам і магчымасцямі захоўваць і пераапрацоўваць нафту? Да, гэта смешная, насамрэч, это абсалютна смешная сітуацыя, да, калі нафту можна піць з келіхамі. Калі з аднаго боку ў Расіі не хапае бензіну, а з іншага боку, у Расіі як бы ну, нафты столькі заваліць, што дзяваць гэтую нафту няма куды. А насамрэч гэта, калі так падумаць, то гэта абсалютна лагічна, таму што у вас нафтаперапрацоўчыя заводы стаяць. Тую нафту, якую вы перапрацоўвалі, вы перапрацаваць ужо не можаце. Захоўваць яе асабліва няма дзе, таму што няма такіх магчымасцяў, ніхто не разлічваў, што нафту трэба захоўваць, да? І навошта яе захоўваць? Вы перапрацавалі, вы альбо яе адправілі на НПЗ, перапрацавалі, альбо прадалі на экспорт. І зараз вось у моры болтаецца аб'ёмы нафты, якія адпавядаюць месячнаму экспорту Расіі, таму што все, што не пайшло на НПЗ, расійскія нафтавыя кампаніі адпраўляюць на экспорт, а попыта такога на расійскую нафту не было. Зараз ён можа вернуцца, таму што там вайна ў Іране зноў пачалася. Да? Можа ён і вернецца, хаця гэта не дакладна. Вось, але вось яго не было. І таму яны адпраўлялі, а продажу няма, а прадаваць няма куды. І гэта вось сітуацыя, калі Расія пачала, я не ведаю,
захлёбвацца уласнай нафтай, да. Вось, дарэчы, калі нафту становіцца складаней прадаваць, што адбываецца з усёй сістэмай вакол яе? Ці можа лішак нафты і праблемы са збытам уплываць на працу нафтаперапрацоўваючых заводаў і аўтазаправак? Ну, не, на працу заводаў больш за ўсё ўплываюць украінскія дроны. Да? Вось это тое, што і таму што яны так паўплывалі на працу заводаў, нафту якраз зараз няма куды ўжо стала дзяваць у Расіі. Вось, ну, як бы выхад з гэтага які? Выхад з гэтага, ну, можна болей адпраўляць на экспарт, але мы бачым, што попыту пакуль што няма, пакуль ён не аднавіўся. Ну, альбо прыпыняць вайну і рамантаваць свае заводы. Вось, таму што, ну, як бы такі відавочны спосаб, відавочны шлях дабываць меней нафты, ён не працуе, таму што, ну, там ёсць тэхнічныя праблемы. Там, калі вы скважину зачыняеце, то не факт, што яна потым у вас будзе працаваць. Там ціск падае, ну, карацей, тэхнічныя праблемы. Ціск падае, нафта можа сысці, там замест нафты можа наогул вада прыйсці, і у вас просто вы зачынілі скважину, закансервавалі, а раскансерваваць вы яе ўжо просто не зможаце. Дзякуй вялікі. І за гэта вось яшчэ ў Расіі пачалі прадаваць прыватныя аўтазапраўкі. Як так можна гэта ўсё пракаментаваць? Гэта можна ж, напэўна, звязаць і з агульнымі праблемамі на рынку нафтапрадуктаў? Так, абсалютна. І абсалютна там вось быў, ну, апрос праводзіўся, і тыя, хто прадае запраўкі, там, ну, там не то, што нельга сказаць, што там, ну, вось там усе заправкі распрадаюцца, да? Ну так не. Зараз там выстаўлена 150 заправак, у Расіі 27 тысяч, здаецца, іх усяго, то бок, ну, гэта такі невялікі процент. Але тыя, хто прадае заправкі, яны, ну, наўпрост кажуць, што так, мы прадаем заправкі там, і мы не плануем заставацца ў гэтым бізнесе. Мы плануем з яго сыходзіць. Грошы, якія мы атрымаем за тое, што мы прадалі, яны пойдуць на тое, каб аддаць даўгі, якія ў нас ёсць, яны пойдуць на тое, каб, ну, вось закрыць убыткі. Все. Таму што як бы гэта тычыцца ў першую чаргу вось такіх малых кампаніяў, у якіх няма уласнай нафтаперапрацоўкі, таму што для іх кошты вельмі высокімі сталі. То бок, ну, вялікія кампаніі, яны атрымоўваюць тое, што называецца дэмпфер ад расійскага бюджэту. Это кампенсацыя за тое, каб яны не павышалі кошты на запраўках. А малыя кампаніі гэтага не атрымоўваюць, і яны вымушаныя прадаваць там бензін, ну, там больш за 100 рублёў на гэтых частных заправках. І, канешне, яны робяцца, ну, неканкурэнтназдольнымі, і, канешне, яны вымушаны прадаваць свой бізнес, ну, таму што, да, бензіну ў Расіі не хапае, кошты на бензін растуць. Вынік, прычына гэтага – гэта прылёты украінскіх, добрых украінскіх дронаў па расійскім НПЗ. Ну так. Ну, карацей, мы ўжо абмеркавалі гэтую парадаксальную сітуацыю. Краіна мае нафту, але гэта не азначае, што яна аўтаматычна мае дастаткова грошай. І праблема адчувае ўжо не толькі дзяржава, але і прыватны бізнес. Давайте трошкі яшчэ празмаўляем і пра Беларусь, гэта ўсё паўплывае на нас. Ці можна пагаршэнне сітуацыі ў расійскай эканоміцы хутка адбіцца на Беларусі? Я разумею, што ўжо адбіваецца. Якія каналы будуць найбольш адчувальнымі? Нафтапрадукты, крэдыты, расійскі рынок для беларускіх тавараў ці бюджэтная падтрымка? Так, ну я б сказаў, што гэта, ну, перш за ўсё, канешне, гэта расійскі рынок для беларускіх тавараў, таму што, ну, Расія, ну, на Расію прыходзіцца 2/3 амаль беларускага экспарту ўсяго. Ну, то бок, калі на расійскім рынку пачынаюцца праблемы, гэта адчувальна і для беларускай эканомікі, просто, ну, там не адразу, але з нейкім часовым лагам. Там мы бачылі, калі попыт на расійскім рынку скарачаўся ў мінулым годзе, мы бачылі, як адразу это адбівалася і на прыбытках беларускіх кампаніяў. Ёсць такі станоўчы для Беларусі момант вось з гэтым нафтавым крызісам у Расіі. І мы зараз мы бачым, што беларускі ВУП, ён пачаў расці, як бы, там, на пачатку года ён наогул скарачаўся, зараз ён пачаў расці. Ну, вось адна з прычынаў таго, чаму ён расце, гэта тое, што у нас выраслі аб'ёмы перапрацоўкі нафты.
тому што расійскія кампаніі адпраўляюць яе ў Беларусь, ну каб атрымоўваць бензін і прадаваць яго там, ну і потым везці ў Расію. Таму гэта такі станоўчы момант, але ну гэта даволі кароткатэрміновы станоўчы момант, таму што ну калі на расійскім рынку пачнецца спад, то ён закране ўсе астатнія сферы, і гэта ўжо дрэнна адаб'ецца на ўсёй астатняй эканоміцы. То бок, ну там два наших нафтавых завода беларускую эканоміку не выцягнуць. Ну яны як бы не настолькі магутныя, каб выцягнуць на сабе ўсю беларускую эканоміку. Дзякую. Ну і калі глядзець на ўсё разам, праблемы з размяшчэннем аблігацый, федэральнай пазыкі, дарагія запазычанасці, высокія ваенныя выдаткі, цяжкасці на нафтавым рынку, продаж прыватных АЗС, гэта ўжо сістэмны такі тренд ці пакуль асобныя праблемы, якія ў прынцыпе расійская эканоміка здольная перажыць? Ну, я б сказаў, што большасць расійскіх экспертаў кажа пра тое, што гэта сістэмны крызіс, што гэта ўжо не асобныя праблемы. Прычым я кажу не пра там экспертаў, якія там ну якія там як яны інаагенты там у Расіі, да, ну карацей не пра расійскіх экстрэмісцкіх экспертаў, я кажу пра расійскіх афіцыйных экспертаў абсалютна. Яны кажуць усе пра тое, што у Расіі сістэмны крызіс, пачынаецца сістэмны крызіс, і што гэту праблему, ну як бы тыя, якія сістэмныя эксперты, яны пра гэта не кажуць, але наўпрост, але гэта там гучыць не наўпрост, што адзіны выхад з гэтага сістэмнага крызісу гэта прыпыненне вайны. Ніякага іншага выхаду з гэтага крызісу няма, таму што ну Украіна б'е па Расіі, і Украіна відавочна будзе, ну окей, не відавочна, да, не ведаем, якія планы украінскага кіраўніцтва, але ну хутчэй за ўсё выглядае на то, што Украіна не будзе змяншаць вось інтэнсіўнасць гэтых удараў па Расіі. Зразумела, дзякуй вялікі. Што з гэтым усім рабіць нам сёння, не ведаю, ці што ў Беларусі таксама чакаецца дэфолт, крызіс, вось гэта ўсё, ці што? Ну гэта залежыць ад ступені праблемаў у Расіі, да? Калі гэта будзе нейкі абвал расійскай эканомікі, то ну відавочна будзе абвал і беларускай эканомікі. Гэта будзе не адразу, там патрэбен нейкі часовы лаг, ну але не вельмі вялікі насамрэч. Таму ўсё залежыць ад таго, у якой ступені абваліцца расійская эканоміка. Калі ў Расіі будзе вось гэты жнівень такім, як ён быў у 98 годзе, ну то я хочу сказаць, што ў 98 годзе у Беларусі крызіс па выніку, да, ён аказаўся значна горшы, чым у Расіі. Там беларускі рубель упаў значна болей, чым упаў расійскі рубель. Інфляцыя ў Беларусі была там ну у разы, здаецца, большая, чым была інфляцыя ў Расіі. Прычым у Расіі крызіс там ён ну дзесьці праз год ужо ўсё было окей, а ў Беларусі гэты крызіс доўжыўся ну да нулявых гадоў, пакуль не пачалася вось гэта дарагая нафта, на якой мы пачалі зарабляць. Калі ось у нас ёсць свае прыклады такія, так, як людзі там перажывалі рознага кшталту крызісу, так, і калі долараў не было, я памятаю, абменнікаў гэта вось было ў 11-м, што ли, годзе, да, калі людзі выходзілі там у 90-х, разныя гады, ну і па ўсім свеце, нават здавалася б, вельмі цяжкія сітуацыі, а людзі здолелі перажыць. Вось парады ад Андрэя Махоўскага беларусам. Што цяпер рабіць? Не ведаю, у якой валюце там хаваць свае грошы? Я хочу сказаць, што людзі перажываюць іх значна больш горшыя часы, як бы, таму, ну, канешне, і беларуская эканоміка іх перажыве, не будзе нічога, там, не будзе такого, што ў Беларусі не будзе эканомікі, да? Ну, як бы... Якая-ніякая, але будзе, ну, насамрэч, зараз не выглядае, што гэта будзе, там, што вось у гэтым годзе ў Беларусі, ну, я просто хочу, там, можа, такое, зараз не выглядае, што ў гэтым годзе ў Беларусі будзе такі, ну, прям абвал, да, вот прям абвал, да. Ну, зноў жа, гэта будзе вельмі шмат залежыць ад Расіі, але, ну, такіх, прынамсі,
таких прычынаў для такога грандыёзнага просто абвалу ў Беларусі няма. Там долар пачне расці, окей, каму ён асабліва патрэбны гэты долар зараз. Вось, кошты, магчыма, пачнуць расці. У сэнсе, я маю на ўвазе, я пакуль не чакаю ў Беларусі такога грандыёзнага абвалу, не ведаю, маштабу 11-го года, напрыклад. Але калі абвал у Расіі будзе як бы ў 98-м, тады гэта па нам вельмі моцна ўдарыць. А што рабіць звычайным людзям, напрыклад, вось калі ўсё, што мы сёння там напрарочылі, раптам збудзецца? Я не ведаю, няма ніякіх добрых шляхоў праз... Як выжываць? Гэта так рызыкоўна даваць такія парады, канешне. Калі у вас набліжаецца банкаўскі крызіс, то як бы рэцэпт не трымаць грошы ў банку, да? Ён відавочны такі, да. Вось. Я не думаю, што прямо ў Беларусі будзе такі прям грандыёзны банкаўскі крызіс з абвалам усіх банкаў. Не ведаю. Трэба ўмацоўваць чалавечыя сувязі. Гэта заўсёды дапамагае. Вось на такой ноце мы і скончым сённяшнюю нашу перадачу. Вось я нагадаю, што сёння ў нас у гасцях быў эканамічны аглядальнік выдання «Беларусы і рынок» Андрэй Махоўскі. Дзякую, Андрэй, што знайшлі час. А пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё працавала Марыся Вайтовіч. Заставайцеся з намі і да сустрэчы заўтра. Дзякуй. До сустрэчы.